Лялькі-неразлучнікі трапілі да мяне зусім выпадкова. Неяк раз, наведваючы кірмаш народных промыслаў і разглядаючы розныя сувеніры, мой позірк затрымаўся на гэтых мілых лялек. Купіўшы адну з іх, я адкрыла для сябе цэлы свет, свет народных промыслаў, абрадаў і сімвалаў. Так і пачалось маё падарожжа ў свет гэтых мілых лялек. Мой праект прысвечаны адной з самых цёплых і таямнічных старонак нашай беларускай спадчыны – лялькам-абярэгам. І калі я даведвалася пра конкурс нашчадкі традыцыі, мне захацелася падзяліцца сваімі ведамі, пачуццямі, якія я перажыла, працуючы над гэтай тэмай. Таму што тут не проста вывучаецца мінулае, а працягваецца жывая нітка, якую 1000 гадоў таму пачалі нашы продкі. У часы, калі нашы продкі жылі ў згодзе з прыродай, кожная рэч у хаце мела свой сэнс, а кожны абрад сваю сілу. На тэрыторыі Беларусі існавала шмат відаў абярэгаў. Кожны з іх меў сваё строгае прызначэнне. І менавіта таму беларускія лялькі можна падзяліць на 3 вялікія групы – абрадавыя, абярэжныя і гульнявыя. Лялькі-абярэгі рабілі не для гульні, а для абароны дома, сям'і і дзіцяці. Самыя распаўсюджаныя і вядомыя лялькі – гэта пеленашка, куватка, неразлучнікі і іншыя. Асаблівай папулярнасцю ў дзятвы карысталіся лялькі ручной работы, якія маці, бабулі ці старэйшыя сёстры майстравалі для забавы. Так, праз гульню дзеці спасцігалі ўрокі традыцыйнага мастацтва. Напрыклад, стрыгушкі, сталбушкі, зайчык на пальчык і іншыя. Абрадавых лялек шанавалі і ставілі ў хаце ў чырвоны кут. Яны мелі рытуальнае прызначэнне. Напрыклад, спірыдонцам саварот, каляда, масліца і іншыя. Памятаеце кінафільм «А мо смешная гісторыя» і песню «Я люблю из пластилина», где слово наступное. Если лялька выйдет плохо, назову ее дуреха. Сэнс заключается ў тым, каб лялька атрымала жаданай, трэба ведаць некаторыя правілы. Назовем самыя важныя моманты. Галоўны прынцып – ляльку рабілі без іголкі. У яе не было твару. Яе рабілі толькі асобы жаночага полу. Ляльку рабілі ў адзін прысест. У нашай сям'і ёсць шмат традыцый, але адзначаць дні нараджэння – гэта самае галоўнае. І дзень нараджэння майго малодшага браціка, вядома, не выключэнне. Я вырашыла зрабіць для яго асаблівы падарунак – зайчык на пальчык. І каб зрабіць яго правільна, мы з маёй матуляй паехалі ў цэнтр рамёстваў. І што самае цікавае, дзень нараджэння майго малодшага браціка 16 лістапада, што прынята счытаць днём беларускай лялькі-абярэга. Я адразу вырашыла, што гэты падарунак будзе самым моцным талісманам для яго. У адзін з зімніх вечароў я прапанавала сваім бабулям і дзядулям зрабіць ляльку-абярэг з вязальных нітак. Гэта было вельмі сімвалічна, бо я веру, што гэтая нітка часу злучыць усе 3 пакалення нашага роду. Я даўно захапляюсь лялькамі і наведвала некалькі майстар-класаў у цэнтры рамёстваў і нацыянальных культур Задзвін'я. Мы з табой сёння зробім вось такую лялечку. Вось такая лялечка называецца паўночная берагіня. Гэта абярэг, лялька-абярэг для хаты і сям'і. Ён прыцягвае дабрабыт. Вот вось такая яна ў выглядзе мяцёлкі зробленая. Патрымаю ў руках. І вось як мяцёлачка яна вымятае ўсё дрэннае з хаты.
ось такая лялечка, такі абярэг у нас за сёння атрымаўся. Вялікі дзякуй за майстар-клас. Калі ласка. Гэтыя веды я прынесла ў клас. Мы з аднакласнікамі зрабілі ляльку-вяснянку, якую потым падаравалі сваім матулям на 8 сакавіка. Ляльку на здароўе мы перадалі ў дом састарэлых, каб пажадаць доўгіх гадоў і моцнага здароўя людзям, якія ў гэтым маюць патрэбу. На уроку працоўнага навучання мы майстравалі лялек з вязальных нітак і называлі іх прывычнымі жаночымі і мужчынскімі імёнамі. Гэты майстар-клас пакінуў у мяне самыя цёплыя і светлыя ўражанні. Лялька атрымалась асаблівай, са сваім характарам, і адразу вспомнілась бабуля, якая вяжа цёплыя рукавічкі. Я назвала ляльку Машай, і яна стала для мяне сімвалам цяпла і клопату, як быццам бабуля заўсёды абараняе мяне. У мяне ніколі не стаіць пытанне выбору падарунка сябрам і блізкім. Мой падарунак будзе заўсёды арыгінальным, зроблены з душой і з пажаданнямі добра. Наша школа заўсёды прымае гасцей з адкрытым сэрцам. Мы імкнёмся не толькі перадаваць веды, але і дзяліцца нашымі традыцыямі, нашым цяплом і душэўнасцю. Але ёсць сустрэчы, якія пакідаюць асабліва глыбокі след у памяці і ў сэрцы. Гэта былі вязні фашысцкіх канцлагераў і дзеці, якія прыехалі з Лісічанска. А якія госці без падарунка? Дзецям з Лісічанска мы падарылі ляльку-падарожніцу. Гэта напамін пра тое, каб дарога дадому была бяспечнай. Для вязняў фашысцкіх канцлагераў мы выбралі лялькі на дабрабыт. Яны сімвалізуюць здароўе і спакой. Адна жанчына, былая вязніца, не стрымала слёз. Яе словы празвучалі як горкая праўда. Мне ніколі ў жыцці не дарылі ляльку. У гэты момант мы зразумелі, што лялька – гэта не проста ніткі і тканіна. Гэта сімвал чалавечай любові, павагі і ўвагі. Мы ўпэўнены, што гэтыя падарункі будуць ахоўваць іх на жыццёвым шляху. Сёння мы жывём у свеце тэхналогій, і здаецца, што абярэгі страцілі сваю актуальнасць. Але гэта не так. Нашы традыцыі жывуць побач з намі, часам у нечаканых месцах. Нядаўна іду я па краме, гляджу на вітрыну, а там цукерка Алёнка, што самае цікавае. Узяла я гэту цукерку ў рукі, разглядаю фантик і бачу. На ім ж намалявана самая сапраўдная лялька-абярэг. Мой уласны праект, які вы бачыце, зроблены з павагай да ўсіх правілаў. Лялька-абярэг – гэта напамін пра тое, што самыя важныя рэчы ў жыцці – гэта сям'я, здароўе і дабрабыт. Я заклікаю ўсіх, не спыняйцеся на вывучэнні. Толькі так мы застанемся сапраўднымі нашчадкамі традыцый.